Батрак раптам упершыню так, з такой сілай, з такой выразнасцю падумаў. Не падумаў, а чуў усё істотай, розумам і кожнай часцінкай цела, вачамі, вушамі, рукамі. Якое гэта непараўнальнае ні з чым шчасце. Сядзець у добрай хаце перад такім цудам, як тэлевізар, з сынам, дарослым ужо сынам. І вось так, коратка, з узаемным разуменнем перагаворвацца з ім. Ад пачуцця такога ажно замяло дыханне. Але тут жа, следам за шчасцем, за радасцю, як абвал у гарах, імгненна абрушылася цяжкімі, ледзянымі, смяртэльна страшнымі глыбамі тое, яго мінулае, маленства яго. І зноў стаў перад ім шышкам, як прывід.